Вітаю, шановныя сябры. Хутка спаўняецца 95 гадоў Уладзіміру Караткевічу, і таму сённяшні наш гістарычны герой, ягоная п'еса «Калыска чатырох чараўніц». У этой п'есе ён паказаў Купалу. Увогуле тэма Караткевіча Купала, она вельмі цікавая. Уладзіміра Караткевіча хіба было некалькі улюбёных пісьменнікаў, літаратараў, песняроў, тому што у яго ёсць вершы, прысвечаныя Максіму Богдановичу, ёсць прысвечаныя Ігнату Буйніцкаму, Паўлюку Багрыму і, канешне, Францішку Багушевічу. І сярод іх вось Купала якраз была вельмі важная асоба ў жыцці Уладзіміра Караткевіча. Таму сёння пагаворым пра п'есу «Калыска чатырох чараўніц». П'еса была напісана ў красавіку 1981 году. Караткевіч на той момант ужо 51 год, гэта ўжо вядомы па ўсёй краіне і за межамі аўтар, якога перакладаюць, якога выдаюць на розных мовах, па творах якога выходзяць мастацкія фільмы, пры тым, што ён таксама з'яўляецца такой велічынёй на культурным ландшафце Беларусі, не толькі беларускай літаратуры, але і ўсёй беларускай культуры. Уладзімір Караткевіч, ён відавочна гэтай п'есай рыхтаваўся да стагоддзя Купалы, якое адзначалася ў 1982 годзе. П'еса вельмі цікавая. Рэч у тым, што тут апісаны падзеі, якія звязаныя з юнацтвам Янука Купалы, звязаныя з ягонымі бацькамі і з такой асобай, як Зыгмунд Чаховіч, праз якога Купала, паводле Караткевіча, і прыйшоў да беларушчыны, праз якога ён пазнаёміўся з гісторыяй Беларусі і праз якога ён пазнаёміўся з творамі Францішка Багушевіча, прынамсі з прадмовай да дудкі беларускай. П'еса, яна дзеліцца на дзве часткі. У першай частцы мы бачым, што дзеі адбываюцца ў самым канцы 19 стагоддзя, а у другой частцы на самым пачатку 20 стагоддзя. Вельмі цікавы сюжэт п'есы. Чаму «Калыска чатырох чараўніц»? Таму што вось пры нараджэнні Янкі Купалы ідзе такое прадказанне ягонага лёсу. Спрабуюць гэтыя істоты, вымышленыя, безумоўна, выдуманыя, а яны спрабуюць прадказаць ягоны лёс і кажуць, што гэта будзе незвычайны хлопчык. Далей ідзе ўжо гутарка юнага Купалы, якому ідзе 19 год, мінула 18 гадоў з ягоным бацькам Дамінікам Луцевічам. Бацька распавядае даволі такую цікавую гісторыю роду. Ён кажа маладому Януку, менавіта так Караткевіч называе у пачатку п'есы Янку Купалу. Хоць і сам Купала на пачатку сваёй творчай кар'еры сваё імя падаваў менавіта ў форме Янук. Дык вось, Дамінік Луцевіч кажа маладому Януку, што продак твой у 8-м калене Стах меў вялікі маёнтак Кукалёўшчына, шэрагам вёсак і слабод, што продак твой у 5-м калене Юры, ён меў ад Аўгуста III з 1734 году прывілей на званне паручніка войска Вялікага княства Літоўскага. Вось літаральна, пішу там літоўскага няма, войска Вялікага княства. Таксама кажа, што мы старадаўні шляхецкі род, мы Луцевічы гербу навіна. І гэта, канешне, так гучыць вельмі пераканаўча і вельмі упэўнена. І для бацькі Янкі Купалы гэта мае вялікае значэнне. Хачу адразу сказаць, што ў той момант, у той перыяд Геннадзь Кісялёў, ён займаўся радаводам Янкі Купалы. Геннадзь Кісялёў — гэта блізкі сябар Уладзіміра Караткевіча, вядомы архівіст, гісторык, даследчык беларускага 19 стагоддзя. Дык вось, Геннадзь Кісялёў, ён аднавіў радавод Янкі Купалы, і таму відавочна, што Караткевіч, пазнаёміўшыся з многімі дакументамі, ён проста у тэксце п'есы іх выкарыстоўвае. Таксама ён кажа, што Луцевічы, яны валодалі аднайменным маёнткам, засценкам Луцевічы на Уздзеншчыне за 13 вёрстаў ад Узды, што ў 1802, 1846, 49 і 57 годах Мінская губернская дэпутацкая зборня прызнавала Луцевічаў у дваранстве,
Але сенат, расійскі сенат, ён адхіляў усе гэтыя хадайніцтвы, і такім чынам Луцевічы, прынамсі па той галіне, да якой належаў Янка Купала, яны так і не былі зацверджаны ў дваранстве. Ну, тут для гістарычнага кантэксту трэба сказаць, што шляхетнае саслоўе Беларусі ў 19 стагоддзі яно дзялілася на дзве часткі. Гэта дваране, тыя, хто быў зацверджаны ў дваранстве дэпартаментам Герольды сената, расійская сената расійскай імперіі, і тыя, хто не быў зацверджаны ў дваранстве. Іх называлі шляхта, ці былая шляхта. Асабліва абвастрылася становішча з дробнай шляхтай, якая не была зацверджана ў дваранстве пасля 1864 году, пасля паўстання. Таму што было вырашана, што як мага менш даваць дваранскіх дакументаў. І вось якраз Луцевічы яны патрапілі такую сітуацыю, што ім на працягу фактычна 70 гадоў не зацвярджалі дваранства. Пры гэтым продкі Янкі Купалы Анупрэй Луцевіч, які таксама тут выступае у п'есе, пра якога распавядае бацька Дамінік маладому юнаку, ён таксама клапаціўся пра сваё дваранства. А пасля 1864 году, проста каб падаць прашэнне аб зацвярджэнні ў дваранстве, трэба было заплаціць 10 рублёў за чалавека. І вось Дамінік з такой горыччу распавядае. Ён кажа, што ў нашым родзе 72 чалавекі. І вось мы збіралі вялізныя грошы, это вялізныя грошы 720 рублёў, проста каб падаць. І была адмова, таму што яны лічыліся палітычна нядобра надзейнымі. У расійскай імперіі была такая спецыяльная графа, фактычна у большасці дакументаў для выхадцаў з тэрыторыі Беларусі, Літвы, палітычная дабранадзейнасць. Так вось, палітычна недабранадзейная шляхта, яна запісвалася ў аднадворцы. І такім чынам Луцевічы былі запісаныя ў мінскія мяшчане. Янук задае пытанне, дык а навошта? Якая розніца араць зямлю у лаптях ці ў ботах? Мы ўсё адно, мы не з'яўляемся вялікімі панамі. На што бацька кажа, а гонар за сваю радзіму, а гонар за свой род. Што нашы продкі ўжо 300 гадоў, як мінімум, тут на гэтай зямлі яны змагаюцца за яе, яны абараняюць яе. І на сённяшні момант мы проста прылічаны да мяшчанскага саслоўя, што было такім падатным саслоўем у расійскай імперіі. Размова з бацькам наводзіць маладога Янку Купалу на думку, што іхны род сур'ёзна пакрыўджаны. Яны такія арыстакраты, шляхціцы, якія маюць свой гонар і сваю годнасць, вымушаны знаходзіцца ў такім бядотным стане. Бядотным стане не толькі з гледзяшча матэрыяльнага, але ў першую чаргу з гледзяшча статуснага. Статус Луцевічаў ён быў вельмі і вельмі такі прыкры для бацькі Янкі Купалы. Разам з тым, вельмі цікавы момант, Караткевіч адразу нас пераносіць у маёнтак Бясяды. Маёнтак Бясяды – гэта на Лагойшчыне, маёнтак Зыгмунта Чаховіча. Самі Луцевічы на той момант знаходзяцца ў селішчы, таксама на Лагойшчыне, і вось гэтыя Бясяды, яны недалёка ад селішча. Такім чынам, малады Янка Купалы, ён ходзіць у Бясяды да Зыгмунта Чаховіча, якому на той момант 70 гадоў. Каб узяць кнігі, ён чытае шмат добрых кнігаў, і бацька нават кажа, што тебе немагчыма адарваць ад чытання. Проста гэтыя кнігі прыносяць яму вялікае задавальненне і вялікае натхнення. Дык вот, якраз у той момант Зыгмунд Чаховіч, ён распавядае маладому Янку Купалу пра гісторыю змагання за волю краю, пра паўстанне, пра ліцвінаў, так вось пішуць, пра сепаратыстаў, маецца на ўвазе тых, хто прагне аддзяліцца ад расійскай імперіі. Янка Купала, ён вось пачынае асацыяваць сябе з тымі людзьмі, пра якіх распавядае Зыгмунд Чаховіч. Тым больш, што яму пастаянна чуюцца галасы. І гэтыя галасы кажуць, што у Янкі ёсць уласнае сваё пакліканне, адрознае ад хлебаробаў, што не ягоная мэта, не ягоная місія абрабляць зямлю і ўзгадоўваць, вырошчваць ураджай. Ён павінен
казаць слова. У гэты час адбываецца такая адначасова драматычная гісторыя кахання. Рэч у тым, што у асяроддзі мясцовай шляхты ёсць такая сям'я Стафана Каляды, ёсць сям'я Гладышэўскіх і ёсць сям'я Валахоўскіх, прадстаўнік якой Казік Валахоўскі, паніч, ён паказаны ў даволі такім непрыглядным святле. У гэтым сэнсе, канешне, вельмі важны момант, што ёсць дзяўчына Марыся, Марыля Гладышэўская, якая сама закахана ў Янку Купалу, але яе адначасова кахаюць Стафан Каляда і Казік Валахоўскі. І вось гэты Казік Валахоўскі, ён робіць усё рознымі спосабамі, подласцю, каб прыцягнуць да сябе Марысю. Яна выбірае яго, яна выбірае матэрыяльна забяспечанага чалавека, яна выбірае дабрабыт, таму што яна клапоціцца пра сваю сям'ю. А Стафан Каляда, ён такі бедны арандатар. Ён чалавек, які нічога не мае свайго і жыве на зямлі Валахоўскіх, і Валахоўскі яго могуць у любы момант сагнаць з этой зямлі. Паказана такая залежнасць. Марыся разумее, што паніч ёй не пара, у тым сэнсе, што ён пагуляецца з ёй і кіне, яна ўсё адно ідзе да яго, і гэта прыводзіць у рэшце рэшт і да гібелі, да фізічнай гібелі. Так ці інакш, вось эта трагедыя, яна паказвае правобраз Беларусі. Паны яны вельмі моцна апалячаныя, паны яны аддаліліся ад свайго народу. І яны губяць Беларусь. Калі яны возьмуць уладу ў Беларусі, яны проста загубяць краіну. Это адзін з такіх матываў, які паказвае Владзімір Караткевіч. Разам з тым, вось Стафан Каляда, Янка Купала яго ў канцы п'есы называе Стафан Першапакутнік. Вось у дзеях апостальскіх ёсць такі Стафан Пакутнік, які быў забіты камянямі, укаменаваны за пропаведь Хрыста, ці першапакутнік, першы служыцель царквы, які быў укаменаваны. Таксама Каляда, што вось ён нарадзіўся на каляды, нарадзіўся ў час раства. Вельмі шмат такіх хрысціянскіх алюзіяў у гэтым творы, у гэтай п'есе. Пачнем з таго, што для Караткевіча важна было паказаць пытанне справядлівасці, пытанні гонару і годнасці, яны выходзяць па-за межы чалавечага грамадства. Чаму яны выходзяць па-за межы чалавечага грамадства? Таму што чалавек, ён атрымлівае гонар і годнасць ад Бога, і гэта ёсць неад'емная частка чалавечай асобы. У вельмі шматлікіх выпадках, калі гаворыцца пра ўзаемаадносіны паміж шляхтай, вось менавіта ідзе апеляцыя да Господа. Таксама ёсць у другой ідзеі другая сустрэча ўжо старэйшага Янкі Купалы з Зыгмунтам Чаховічам. Рэч у тым, што бацька Янкі Купалы, Дамінік Луцевіч, у хуткім часе памірае, застаецца ягоная маці Бянігна з Луцевічаў, памірае таксама ягоны брат, паміраюць дзве сястры, шэраг трагедыяў у сям'і Луцевічаў. Аднак Янка працягвае чуць галасы, і гэтыя галасы сведчаць яму пра тое, што ён павінен прысвяціць свой талент роднай зямлі. І вось пра гэта ж яму кажа Зыгмунд Чаховіч, пра тое, што ён павінен сплаціць доўг гэтай зямлі. Ён прыйшоў і пачаў чытаць Чаховічу польскія вершы на польскай мове. Чаховіч кажа, што пасля Міцкевіча, пасля Сыракомлі, канешне, складана нейкім чынам польскую творчасць падняць на такі высокі ўзровень з аднаго боку, а з іншага боку, што гэта не голас Янкі Купалы, гэта не ягоны голас. І калі ён будзе спяваць не сваім голасам, ён ніколі не прабудзіць душу народа, якая спіць. І гэта кранае, глыбока кранае Янку Купалу. Ён пачынае шукаць сябе, а хто ж я? Я тутэйшы, але веры польскай, кажа яму бацька. І што мы ўсе тутэйшыя, але веры польскай. Веры польскай гэта значыць яны каталікі. Так ці інакш, Янка Купала разумее, што ягоная мова не польская. Ягоная мова тутэйшая, ягоная мова таго народу, сярод якога ён жыве, ягоная мова беларуская. І вось, канешне, дзякуючы Чаховічу, які кажа, што твая місія сплаціць доўг за цэлае пакаленне. На цябе будзе глядзець усё пакаленне, на цябе будзе глядзець уся зямля. І тут зноў такая біблійная алюзія, што Купала чуе покліч, такі покліч голас, унутраны голас, які яму прамаўляе. Мы памятаем таксама, што у Бібліі ёсць такое слово, калі Господ звяртаецца да прарокаў голасам, і часам гэты голас чуе толькі той, да каго гэты голас звернуты, а іншыя яго не чуюць. І вось шэраг прарокаў, такія як Елісей, такія як Яремія, Ісая, Эзекіэль, вось гэтыя прарокі, якія жылі ў складаны час для народу юдэйскага, для народу ізраільскага, калі была няволя, калі быў грэх,
элітаў гэтага народу. Яны, чуючы гэты голас, яны пачыналі казаць словы праўды пра гэты народ і словы праўды да гэтага народу. Падобная місія менавіта праз голас адкрываецца Янку Купалу. І ён спачатку адмаўляецца, ён кажа: я гатовы жыць так, як усе жывуць, я гатовы жаніцца, гадаваць дзяцей, араць зямлю, у мяне ёсць рукі, у мяне ёсць моцнае здароўе, я буду зарабляць на сябе, я буду зарабляць на сям'ю. Але голас моцна кажа, што ты павінен вучыцца, ты павінен кшталтаваць свой талент, сваю ліру. І вось была такая сустрэча яго з лірнікам у Лагойску каля Багаяўленскай царквы, калі лірнік спяваў спевы пра славу народу, пра тое, што народ слаўны, але ён знаходзіцца ў вельмі занядбаным становішчы. Увогуле, у Караткевіча такі вобраз лірніка, ён не ў адным творы, ён шэраг выкарыстоўвае. Напрыклад, мы можам сказаць, што ў «Каласах пад сярпом тваім» некалькі разоў там выступае лірнік як такі голас народу. І ў гэтай п'есе пра Янку Купалу таксама лірнік выступае, і ён кажа Купалу, што твая місія іншая, твая місія не араць зямлю, твая місія абуджаць народ. Пасля прыйшлі стражнікі, паліцыя прыйшла, яны забралі ліру у лірніка, яны кінулі яе, патапталіся па ёй. І вось такі сімвалічны жэст робіць Янка Купала. Ён падымае гэту ліру, і яна дае свой голас, гучыць голас лірнай струны. Такім чынам адбываецца такая пераемнасць паміж старым лірнікам і маладым паэтам. Зыгмунд Чаховіч, ён кажа, што маё жыццё ўжо фактычна яно прыйшло да канца. Але я сплаціў свой доўг народу. Я імкнуўся змагацца за гэты народ, але, можа быць, я позна ўсвядоміў сваю прыналежнасць менавіта да беларусаў, да беларускага народу. Ты гэту свядомасць атрымаў значна раней. Ты юны чалавек, табе яшчэ 11 гадоў да ўзросту Хрыста. Гэта значыць, мы можам зрабіць выснову, што 22 гады на той момант Янку Купалу. Это наш прыкладна 1904 год. Якраз гэты год і ёсць пачаткам такога служэння Янкі Купалы, актыўнага служэння. І відавочна, што ў гэты час ёсць і для Караткевіча, і для чытача, і гледача гэтай п'есы ёсць такі момант X, калі раздарожжа паміж польскай і беларускай творчасцю, паміж матэрыяльнымі дабротамі і пакліканням у жыцці Янкі Купалы. І ён выбірае беларускую мову, беларускую творчасць, і ён выбірае шлях творчасці і пакутаў, і пазней гібелі, як піша Владзімір Караткевіч, замест матэрыяльных выгодаў. І заканчваецца п'еса, ў прынцыпе, 905 годам, калі першы верш Янкі Купалы быў апублікаваны ў прэсе, і гэты верш «Мужик», што я мужик, усе тут знаюць, як ёсць гэты свет вялік, з мяне смяюцца, пагарджаюць, бо я мужик, дурны мужик. І кожны, хто мяне спытае, пачуе толькі адзін крык, што хоць мной кожны пагарджае, я буду жыць, бо я мужик. Такім вершам Янкі Купалы заканчвае Владзімір Караткевіч сваю п'есу «Калыска чатырох чараўніц». І калі мы зноў вернемся на пачатак гэтай п'есы, стане зразумелы вось гэты такі крык пра мужика. Крыку адчуваецца крыўда бацькі, крыўда Дамініка Луцэвіча. Тое, што яны, шляхта, з вялікай гісторыяй, шляхецкі род, яны пазбаўленыя, гэта шляхецтва, яны пазбаўленыя сваёй зямлі, яны вымушаны арандаваць яе. У іх, здаецца, нічога няма, але ёсць гонар. І далей ён кажа, што я мужик, гэта яшчэ не канец. Гэта толькі пачатак. І кожны, хто мяне спытае, пачуе толькі адзін крык, што хоць мной кожны пагарджае, я буду жыць, бо я мужик. Гэта пачатак новай Беларусі. Беларусі, якая перадолее вось гэту страту свайго арыстакратычнага саслоўя, страту сваёй эліты, страту шляхты. І Караткевіч вельмі шмат пісаў пра тое, што шляхта здрадзіла, і павінна нарадзіцца нешта іншае. Народзіцца новая беларуская інтэлігенцыя, якая гэту беларушчыну будзе трымаць і якая не дасць народу
асімілявацца, знікнуць, растварыцца, якая не дасць Беларусі загінуць. І сам Владимир Караткевич быў адным з такіх прадстаўнікоў. Ён таксама выхадзец з дробнай шляхты. І таму вось лёс Купалы і лёс Караткевіча яны нечым падобныя. І вось, канешне, гэта п'еса «Калыска чатырох чараўніц», яна вельмі шмат насычана рознымі фактамі. Вельмі такая мова. Шмат розных прыказак, прымавак. Хай Бог таму поспех дае, хто нам добра жадае. І ён кажа, што гэта, канешне, вельмі важны момант, што мужыкі, дробная шляхта і беларуская інтэлігенцыя, яны пачынаюць узаемадзейнічаць. Сам народ пачынае цікавіцца сваёй культурай. Але калі гэтай культуры не зрабіць, калі не пасвяціцца у культурную творчасць, то раней ці пазней народ загіне. І ў гэтым сэнсе мы зноў адчытваем такую місію самога Караткевіча. Ён пасвяціўся для таго, каб адрадзіць беларускую гістарычную традыцыю, адрадзіць беларускую памяць, адрадзіць гонар і годнасць і шляхетную такую традыцыю. Тут, канешне, Владимиру Караткевічу не было роўных. Таму менавіта вось, кажучы пра 95-годдзя Владимира Караткевіча, трэба у першую чаргу успомніць тое, што ён зрабіў для нас, як для народу. А зрабіў ён нямала. Дзякуй за ўвагу.